Ой, кто это? Это очень круто, на самом деле. Вітаю! Вітаю, паважаныя слухачы і гледачы Еўрарадыё. Гэта жывы стрым. Мы знаходзімся ў Менску на плошчы Незалежнасці, дзе сёння, як і кожны дзень апошнім часам, праходзіць акцыя пратэсту. Людзі, якія тут збіраюцца, выступаюць супраць гвалту, за тое, каб у Беларусі былі сапраўдныя шчырыя выбары. І таксама мы зараз паглядзім, хто сюды прыйшоў. Учора ў Беларусі, у Менску прайшоў вельмі масавы марш свабодных беларусаў, вольных беларусаў, новых беларусаў, на які сабралася некалькі соцень тысяч чалавек, па версіі міліцыі 20 тысяч. Вось хто прыйшоў сёння, ці страшна гэтым людзям, якія выходзяць, мы зараз паглядзім, паразмаўляем пра апошнія падзеі гэтага тыдня. А зараз мы пройдзем, я адразу папрашу нашага аператара, каб ён паказаў атмасферу, якая тут адбываецца, што тут адбываецца. По одному, по два человека. Мы будем все равно выходить. Всех людей они не пересажают. Слышите? Всех людей они не смогут уволить. Мы победим! Мы победим! Заўважце, калі ласка, што сёння на плошчы не так шмат людзей з нацыянальнай сімволікай, як звычайна. Людзі сядзяць, вядуць сябе вельмі мірна. Нехта выступае зараз, можам паслухаць, што Если вы хотите выступить, кажуць если тут. вам есть что сказать, подходите, мы вас слушаем. Вот наконец-то я, к сожалению, в такой трагический момент сорвалась со свободного микрофона, меня пустили. У нас невялікія тэхнічныя праблемы. Як заўсёды, на плошчы могуць быць праблемы з інтэрнэтам. Калі што, пішыце, калі ласка, нам у каментарах, як нас бачна. Что сейчас в тренде в Беларуси? Мы наблюдаем, как по всему миру происходят акции в поддержку нашей страны. Вчера я видел потрясающее видео, где польский оркестр пел песню «Разберут». Ну, зараз на плошчы такая акцыя, як вольны мікрафон. Любы чалавек можа падысці, сказаць тое, што ён думае. Але мы пройдзем трошкі далей і паглядзім, хто прыйшоў сёння на плошчу Незалежнасці, паразмаўляем з людзьмі, што яны з сабой прынеслі. Вось бачыце так, што людзей са сцягамі ўвогуле няма. Ага, вы хаваеце. Прывітанне. Скажыце, калі ласка, чаму хаваеце сцяг? Што здарылася? Потому что не пускали на площадь со стягом. Да, разворачивали, сказали: «Иди отсюда». Ясна, а калі схавалі, ўсё, можна было прайсці. Да, я обошла площадь с другой стороны. Скажыце, калі ласка, як ваша імя і што вы можаце сказаць, вось вашыя думкі наконт апошніх падзей, якія адбываюцца ў Беларусі вось у гэтыя дні? Меня кличут Татьяна, и все, что отбывается, это жах. Все, другого слова нет. Ці былі вы учора на маршы вольных беларусаў і што можаце сказаць пра гэта, ваша ўражанне? Конечно, кожны день на марше вольных белорусов, потому что я вольный белорус. Уражанне, когда шла в колонне, было классно, но потом, когда приехала домой, посмотрела, что творится в Пуле Первого, это безумие. Вы пра што? Про автоматы. Ага. Як вам увогуле сітуацыя з аўтаматамі? Лукашэнка з аўтаматам без магазина, яго сын Коля з аўтаматам. Вось што гэта было, на ваш погляд? Никто не знает, что это было. Это безумие. Дед, выпей таблетки. Ясна, дзякуй вялікі. Мы працягваем наш жывы стрым і падыдзем. Вось тут ёсць цікавы хлопец. Прывітанне, гэта Еўрарадыё. Ага, чэхаславацкі шпіён. А вы можаце сказаць, як ваша імя? Ці ж Мое Миша имя. Вось у Беларусі нават шпіёны, яны прадстаўляюцца. Вось мы, канешне, не ведаем, ці сапраўднае гэта імя, але я думаю, што ў адрозненне ад іншых Міша гаворыць праўду. Міша, распавядзіце, што вы з сабой прынеслі, чаму вы тут і ўвогуле ваша ўражанне ад усяго, што адбываецца зараз у Беларусі. Ну, сейчас у нас происходят такие события, когда невозможно сидеть дома. Невозможно. Извините, там где-то экшен происходит какой-то. В общем, ну, просто такая ситуация в стране, когда невозможно молчать, потому что если мы все будем сидеть дома каждый день и ничего не делать, то, ну, просто можно будет уже прямо сейчас из страны уезжать, если ты не хочешь ничего менять, потому что гайки будут закручиваться еще дальше, и будущего у страны не будет никакого. Ваша інсталяцыя мае нейкі падтэкст, так? Гэта наконт чаго? Это про то, что как бы Лукашенко всех обзывал там какими-то шпионами. Зараз падыдзем трошкі ў іншы бок, пабачым, людзі сабраліся ў адной кропцы. Давайте паглядзім, што тут такое. Ага. Мы бачым, што на плошчы ўсё ж такі з'яўляюцца людзі са сцягамі. Ребята, когда нас много, у них ничего не остается, как у них. Ага. Зараз нешта здарылася. Мы паспрабуем паразмаўляць з кімсьці, хто нам распавядзе, што адбылося. Прывітанне, гэта Еўрарадыё, Марыя Вайтовіч. Мы ў жывым эфіры. Скажыце, калі ласка, што зараз адбылося, чаму ўсе збеглі ў адну кропку? Некі час назад некалькі міліцыянераў, яны прыйшлі і арыштавалі аднаго парня, у якога быў флаг, і патрабавалі, каб усе астатнія, у якіх быў флаг, іх убралі. Потым вось прыйшоў мужчына з флагам, яны таксама папыталіся яго арыштаваць, але усе людзі прыйшлі і не далі гэта зрабіць. А гэта было мірна ўвогуле, як не далі зрабіць? Абсолютно мирно. Мы только задавали вопросы, по какой статье, что он нарушает. Потому что он несе флаг, и это не порушение. Скажыце, як ваша імя? Егор меня зовут. Ага, што вам прад'явілі ўвогуле? Мы ў жывым эфіры Сказали, Еўрарадыё. что этот флаг, то есть как они сказали, что он какая-то незаконная символика, то есть вообще этот флаг записан даже в, то есть как он истории называется? В истории Беларуси. Беларуси, да, Вот это и всё. реликвия, то есть, ну, И Лукашенко стоял, и он придавал Что он присягу при этом флаге, кстати. при этом Да. флаге. И что? А теперь Что это в итоге? незаконно. Как Ничего. незаконно ходить с этим флагом? Ну, это такой бред, нахуй. Я не знаю, ладно. Дзякую вам вялікі. Мы працягваем наш жывы стрым, гэта Еўрарадыё. І нагадаю, што вы можаце падпісвацца на ўсе нашыя сацыяльныя сеткі, гэта ўКантакце, Аднакласнікі, Фейсбуку. Таксама пакідаць свае каментары там і абавязкова падпісвайцеся на наш YouTube канал. Нават калі нас заблакуюць, калі увесь доступ да нас будзе скасаваны, то вы можаце заходзіць і чытаць нашы навіны, слухаць і глядзець у нашых сацыяльных сетках. Мы ідзем далей. Тыя людзі, якія сабраліся тут сёння, зараз нагадваюць усім пра тое, што стаўка была на тое, што ўсе збіраюцца тут кожны дзень. Зараз мы пройдземся далей, паглядзім. Ну, насамрэч на плошчы сёння далёка не так шмат людзей, як звычайна. Думаю, што, мабыць, нехта стаміўся, але думаю, што людзі будуць яшчэ падыходзіць. Я бачу, што стаяць прадстаўнікі сілавых структур і назіраюць за тым, што адбываецца. Таксама ходзяць нейкія людзі незнаёмыя ў масках, знімаюць усё, што адбываецца, на камеры, назіраюць за людзьмі. Я думаю, што можам падысці яшчэ да тых, хто тут сядзіць на лаўцы. Прывітанне, гэта Еўрарадыё, Марыя Вайтовіч. Скажыце, калі ласка, як вас завуць, чаму вы тут сёння? Ну, просто пришли погулять в городе. Ці вы ведаеце, што ўвогуле людзі збіраюцца кожны дзень на гэтай плошчы на пратэсты, пратэстуюць супраць гвалту і выступаюць за правядзенне законных выбараў у Беларусі? Ну, так было усе апошнія дні, мы ведаем гэта. Мы самі прыходзілі, Да, мы сами участвовали. Удзельнічалі. Як ваше імя? Скажыце, ці былі вы учора на маршы новых беларусаў? Як вашы ўражанні ад таго, што адбывалася падчас маршу і пасля? Мяне зваць Мікалай, да, я учора быў, як і папярэдне 16. О, так, 16. Так што магу параўнаць абодва марша. Маё ўражанне, ну, добрае ўражанне. Міліцыя кажа, што учора было толькі 20 тысяч чалавек. Вы згодны? Не, я не згодзен. Было шмат людзей. Я так і даже не магу так параўнаць, колькі было больш у першы раз ці ў другі. Просто ў першы раз я увогуле бачыў такую колькасць людзей, і калі я прыйшоў, пабачыў іх на такім каля стэлы на адкрытай пляцоўцы, то было ўражанне вельмі такое усхвалявала. А калі на плошчы, то было не бачна, колькі нас сабралося, і так трохі немножко уже не такія былі. І уже это другі раз было, уже так прывыкаеш як бы к гэтаму, што мы можем так выходзіць. Скажыце, як завуць вас? Анастасия. Анастасія, скажыце, калі ласка, як увогуле ўражанне ад таго, што Аляксандр Лукашэнка лятаў над горадам у верталёце са стрэльбай? Ну, без магазину, ну ок. Ну, вы знаете, как уже в интернетах сказали, это должен был быть боевик, а получилась комедия, поэтому именно так это и воспринимается. Так, Да, это была постановка. Честно говоря, я не знаю, какую цель она носила. Ну, мне кажется, должна была она показать величие диктатора и вот какую-то его боевую мощь, но на самом деле она показала его какой-то страх, и ну, это выглядело довольно никчемно. Як ваше імя? Светлана. Святлана, вось Коля з аўтаматам. То бок на адной са сустрэч так пабачылі, што каля Лукашэнкі сядзіць у броніку Коля і таксама з аўтаматам. Што гэта было і ўвогуле што было б, калі б гэта быў звычайны хлопчык са звычайнай сям'і і таксама вось была б такая хоць бы здымачак такі быў? Не, гэта немагчыма, как хлопчык с обычной семьи так себя паводзіў, да. Ну, Сразу приехали, забрали. дзіўна, дзіўна. У бацькоў бы забрали такого хлопчыка, сказали, что это выхаванне такое явно, задержали. Ну, затрымалі бы, да, что так нельга рабіць. Напэўна, так. Вось такія эмоцыі, такія думкі ў людзей наконт учорашняга дня. Мы ідзем далей, паглядзім, што адбываецца на плошчы зараз. Так, мы пойдзем усё ж такі ўлева. Калі мы сюды прыйшлі, мы бачылі, што на плошчы сядзяць таксама акторы купалаўскага тэатра, гэта Алег Гарбуз і Павел Харланчук. Але вось зараз я іх пакуль не бачу, калі нам пашчасціць, мы паразмаўляем з імі таксама. Пакуль ідзем, паглядзім, што зараз робяць людзі тут. Вось цікава, што звычайна усе стаюць вось сюды ў бок метро, у бок пераходу, у бок прыпынку. Ну, напэўна, і бусікам, і аўтазакам таксама тут зручна спыняцца. Спадзяюся, што ніхто не прыедзе і людзі тут мірна пастаяць, як яны і стаяць. Вось, ну давайте падыдзем, напэўна, сюды. Бусік выпадкова каля карпункта стаіць? Прывітанне, што? Бусік у вас там выпадкова стаіць каля карпункта? А мы яго не бачылі. Всё нармалёва. Скажыце, калі ласка, як ваше імя, што вы тут робіце? Ну, мы прыйшлі так пастаяць з паспалітай грамадой, падтрымаць агульнае рушанне за тое, што трэба нешта памяняць. Ці кожны дзень вы выходзіце і ўвогуле ваша ўражанне? Звычайна тут так шмат людзей, што адбылося? Што ж тут адбылося? А выбары тут недавно былі, вы ведаеце, да? Яны трошку нячэсныя. Да, я кожны дзень куды-небудзь да выходжу. Не, маё пытанне ў тым, што кожны дзень тут збіралася вельмі шмат людзей. Сёння я бачу, што людзей пакуль яшчэ не шмат. Ну, па-першае, яшчэ ўсё ж такі трошку рана, бо звычайна народ збіраўся, калі ўжо больш цёмна і прыгожа выглядаюць ліхтарыкі і ўсё астатняе. Мы, здаецца, ў пятніцу таксама былі дзесьці пасля 8. Па-другое, ўсё ж такі тут жа ўсіх пужаюць з аўтаматамі. Вы што, страшна выходзіць на вуліцу? Ага, ці спужаліся вы аўтаматы і Лукашэнку з аўтаматам? Бывае, даводзіцца есці адмысловыя колы, каб можна было ад прыбіральні адысці. Так жудасна. Ясна. А скажыце, як ваше імя і вашы эмоцыі наконт апошніх падзей, які адбыліся? Вось ці былі вы учора на маршы? Вашы ўражанні? Завуць Алексей, уражанні толькі пазітыўныя. Быў так, глядзеў на ўсё гэта з круглымі вачыма. Асабліва запамяталіся гэтыя вальсоны. Яны мне ну, нагадалі, як падчас Другой сусветнай фашысты круцілі гэтыя вальсоны і казалі: «Русский солдат, переходи на нашу сторону, на наш бок. Цябе чакае цёплая пасцель, смачны сняданак і так далей». Да, і шнапс. Ось, і тут нешта такое адбывалася. Ну, спадобалась, карацей. Ну, спадабалася, думаю, не менавіта не гэты момант акцыі. Сама атмасфера спадабалася. Ці чулі вы, як людзі, і, можа, самі размаўлялі, так размаўлялі з вайскоўцамі, якія ад кагосьці абаранялі стэлу? Не, я не чуў, я блізка да іх не падыходзіў, ну, але так я чытаў, чуў, што размаўлялі, але ужывую не бачыў, не чуў, на жаль. Дзяўчынкі, сабачку, ага, сабачку. Сабачку. Скажыце, як ваша імя і як вам момант наконт таго, што аўтамат быў не толькі ў Лукашэнкі, але і ў Колі? Меня зовут Настя. Я, на самом деле, все эти события увидела только из чужих уст, то есть на канале в Телеграме. И, в принципе, не знаю, для меня это бессилие. Исключительно. Я не буду говорить, что это что-то психологическое, но, наверное, это что-то близко к этому. Я имею в виду, это какое-то болезненное состояние, в общем-то, у человека, которое транслируется вот в хватании за оружие. Просто люди идут мирно, никто ничего не делал, никто не шел с факелами, с коктейлями Молотова, никто не кричал «Долой узурпатора» и не выкрикивал каких-то вообще, в принципе, угрожающих лозунгов. А что делает власть? Она в первую очередь хватается за оружие просто без всякого повода со стороны людей. И, в общем-то, неважно, с рожком там был этот автомат или не с рожком. И мало того, человек еще вооружает своего собственного сына. Для меня это просто нонсенс и, в принципе, шок. И вообще такого не должно происходить в центре Европы в 21 веке. Учора была цікавая, дарэчы, рэакцыя наконт таго, калі аб'яўлялі, што акцыя там не санкцыянаваная, што вы не можете такое. Я была на площади, и люди попытались устроить минуту молчания. Люди передавали лозунгом 15-30 минута молчания, и как только вот именно в этой части площади все замолкли, потому что наступило время 15:30, сразу же включился диктофон. В смысле, сразу же стали транслировать эту запись, что это несанкционированный митинг, вы нарушаете закон, пожалуйста, разойдитесь. Начать с того, что это элементарно некрасиво, а потом, в общем-то, ничего незаконного не было. Это было, ну, наше право на нашу мирную демонстрацию. И просто это элементарно свинство. Дзякуй. Чаму вы выходзіце менавіта па вечарах, кожны дзень па вечарах на плошчу Незалежнасці? Днем в основном люди работают. Мне кажется, это самое логичное объяснение. Потому что вечером все выходят, не знаю, с каких-то работ, с каких-то. Я удакладню, з якой мэтай? Мне кажется, тут все с одной мэтай за независимость и за перемены. Дзякуй вам вялікі, дзякуй. Я нагадаю, што учора ў нядзелю ў Беларусі, ў Менску прайшоў вельмі вялікі марш новых беларусаў, на які выйшаў не толькі Менск, а ўсе людзі, якія прыехалі ў Менск. Гэта было некалькі соцень тысяч чалавек, хоць і міліцыя кажа, што было 20 тысяч. І нам было цікава паглядзець, ці не стаміліся людзі, ці прыйдуць яны сёння на плошчу Незалежнасці, дзе кожны дзень праходзяць такія акцыі, такія пратэсты, людзі пратэстуюць супраць гвалту, яны выступаюць за мірныя перамены і змены ў Беларусі і за чэсныя выбары, як кажуць. Сёння было такое, што людзі прыходзілі на плошчу са сцягамі, але супрацоўнікі міліцыі, яны іх спынялі і казалі, што са сцягамі на плошчу прыходзіць нельга, але ўсё ж такі мы бачым, што некаторыя людзі сядзяць і трымаюць нацыянальныя бел-чырвона-белыя сцягі, гістарычныя нашы сцягі. Вось, да аднаго хлопца супрацоўнікі міліцыі падышлі і хацелі яго прагнаць з плошчы, але людзі стаялі, ім было незразумела, чаму. Яго спынілі, аднаго хлопца нібыта арыштавалі. В которой можно забрать любого человека, не предъявляя документов, без опознавательных знаков ближе? Без опознавательных знаков на одежде. В какой момент мы проснулись в этой стране, где за национальную символику вы можете очнуться в автозаке, где неважно, кто вы, профессор, врач, рабочий, вы окажетесь в тюрьме? И знаете, Я нагадаю, што мы на плошчы Незалежнасці, так, і зараз тут не проста акцыя, тут вольны мікрафон. Любы чалавек, які прыйшоў сюды, можа выказаць свае думкі наконт таго, што адбываецца ў краіне і чаму ён тут, і проста паразмаўляць з народам. Давайце трошкі паслухаем, што зараз тут адбываецца. И, знаете, умереть не страшно, страшно умереть ни за что. И я просто хочу попросить каждого из стоящих здесь, пусть эти люди умерли не напрасно. Давайте бороться, потому что нам незачем жить, если мы не готовы умереть за нашу свободу. И мы ее заслуживаем. Жыве Беларусь! Давайте скажем режимной власти, которые позволяют такое сажать с нами. Трибунал! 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 Вось толькі што выступала дзяўчына, якая сказала, што памярэць. Людзі дзякуюць адзін аднога за тое, што яны працягваюць выходзіць на плошчу, пратэставаць супраць гвалту і выступаць за правядзенне справядлівых выбараў. Давайце падыдзем яшчэ да каго-небудзь і паразмаўляем. Прывітанне, Марыя Вайтовіч, Еўрарадыё. Прадстаўцеся, калі ласка, і распавядзіце, чаму вы тут. Я Ян Грыб, жыхар горада Менску. Мяне вельмі многія тут ведаюць, асабліва з таго моманту, як мяне 5 амонаўцаў цягнулі вот з гэтаю палачкаю, цягнулі ў аўтазак. І якраз нашы журналісты, фатографы злавілі гэты момант і паказалі в інтэрнэце. Вот адтуль мяне мінчане вельмі добра ведаюць. После этого я написал нашему президенту великую подяку за организацию этого свята и за то, что меня так приласкали. Правда, оговорюсь, я с автозака сумел утечи. Так хлопцы долго здзекаваліся з нашага ОМОНа, што ён прозяваў деда. Спадар Ян, скажыце, калі ласка, як вам увогуле тое, як АМАП ставіцца зараз да людзей? Ці было так жорстка ў мінулыя гады? У мінулыя гады па-всякаму было. Але такога разгулу фашызма і катавання, як было 9-10, такога ніколі не было на Беларусі. Дзе яны набралі гэтых бандытаў? Ці то іх наркотыкамі накачалі, ці гэтай лукашысцкай гебельсаўскай кухняй апрацавалі іх моцна. Але ў гэтых хлопцаў вочы абсалютна пустыя. На іх глядзець страшна. Поэтому яны і твораць такое і забойства, і здзекі над людзьмі, і гэтак далей, і гэтак далей. Але ж не ўсе сталі звярыма. Мы ведаем, колькі амонаўцаў, колькі людзей з сілавых структураў пасля гэтага прыйшлі і палажылі свае дакументы. Дзякуй вам вялікі. Так, мы зараз прыпынім нашу размову, тому што бачым, што людзі вельмі хутка пайшлі ў іншы бок. Мы Калі ласка. паглядзім, што там Калі адбываецца. ласка. Гэта быў Ян Грыб, Марыя Вайтовіч, Еўрарадыё. Трэба падысці, напэўна. Незразумела пакуль, што там адбылося. Мабыць, зноў кагосьці спрабавалі арыштаваць, а мабыць, людзі проста вырашылі адысці ў больш зручнае месца, не стаяць на праходзе. Нешта людзі скандуюць «Позор». Зараз паглядзім, што там кажуць. Потому что, когда мы вместе, мужчины, они боятся нас. Итак, мы едины, мы непобедимы! Мы едины! Мы непобедимы! Мы едины! Мы непобедимы! Мы едины! Мы непобедимы! І што у рупар папярэдзілі, што трэба трымацца разам, таму што калі людзі бачаць, міліцыі, супрацоўнікі, што людзі неяк адколваюцца адзін ад аднаго, яны тады падыходзяць, і нешта адбываецца. А мы зараз паразмаўляем з кім-небудзь і зразумеем, што тут адбылося, чаму людзі падышлі ў гэты бок. Я думаю, што Образование. Николай. Давайте падыдзем бліжэй сюды. С автоматом стоять, да, а мы, получается, с флагами стоять не можем, да? Да! Да! Позор! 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 Прывітанне! Гэта Еўрарадыё, Марыя Вайтовіч. Скажыце, як ваша імя, што зараз адбылося, чаму людзі з таго боку плошчы прыйшлі сюды прыбеглі? Ребят просто хотели забрать за то, что у них просто флаг. Но вчера у нас, получается, Николай Лукашенко с автоматом, это он может, получается, подросток, который вообще его нельзя, не должен был это брать, этот агрегат, что называется. А тут пугают людей, мирных людей, которые пришли просто, вот просто пришли побыть, выразить свой все-таки протест какой-то мирный. Мы мирны. У нас получается, что Лукашенко только именно создает эту ситуацию ужасную. Атрымоўваецца, што нам намякаюць на тое, што са сцягам гістарычным нібыта нельга, а з аўтаматам можна. Я сама была 9 числа вот возле стелы, потому что была против того вот этого выбора, который у нас в нашей школе 180 было, 950 человек был, лишний был вброс, получается. Мы пошли к стеле. Я была, там еще наши знакомые были, я просто видела это безобразие. На мирных людей, когда прибегал этот ОМОН, хватал. И потом, когда слезоточивым этим газом, мы стояли просто, вот люди стояли с этими самыми, они даже не с флагами стояли, говорили: «Жыве Беларусь», за это «Жыве Беларусь», они, получается, вот слезоточивый газ. И хорошо, что у нас была маска, мы водичкой намочили, маску одели, но это что, нормально, что ли? Просто люди же ведь хотят, чтобы. Пусть он и Лукашенко был бы. В общем, если бы его выбрали, правда, честно, так, пожалуйста, ради бога. Но он же и сфальсифицированы были все эти выборы. Поэтому это, конечно, ужасно. Что делается у нас в Беларуси, это вообще просто вот, ну, беспредел. Хотя мы были 10-го, еще расскажу, я уже такая древняя. Мы были в 10 году, вот здесь вот тоже. Как шли колонны Статкевича, забрали, ну, всех, которые кандидатов в президенты, хотя они были еще же не было объявлены результаты выборов, только предварительно. Их уже забрали и забрали их в этот, в общем-то, посадили. И Статкевич 5 лет сидел, значит, в тюрьме, и все, в общем-то, были, многие очень были задержаны. Это кандидаты в президенты. В этом году он уже сделал вообще, он просто даже кандидатов он просто не допустил. И вот в 2010 году мы там стояли, там стоял ОМОН, и я просто видела, как этот самый, господи, прибежал хлопец и бил вот эти стекла. Он был один там, мы подошли к нему, говорили: «Не бей ты эти стекла». Ребята там начали снежками бросать в этих ОМОНовцев, там какие-то там военные эти стояли, просили, чтобы, пожалуйста, не бейте, вот, потому что наши ребята стоят. А потом была зачистка, и потом по нашему белорусскому телевидению все показывали, что тут были прутья, колья, там еще что-то. Мы мирно стояли в такой мороз, просили просто вот посидеть. Нас же не нужно трогать. Никто тут, видите, Беларусь у нас очень спокойная, миролюбивая страна. Скажыце, вось добра, што вы распавялі сваю гісторыю. Скажыце, эмоцыі, так, калі параўнаць 2010 год і 2020 год, такія, ну, гістарычныя сапраўды такія моманты тады і зараз адбываюцца, так? Якія зараз думкі? Знаете, эмоции тогда, когда мы тоже шли, было тоже прекрасно. Мы такие счастливые шли. То есть мы еще не знали, какие-то были, ну, в всяком случае, были какие-то кандидаты. То есть были, кандидатов было много, и Санников был, ну, то есть много было кандидатов. И мы шли, то есть вот мирно стали, тут нас, чтобы разогнать, это было вообще. Эмоции, конечно, я на утро, я, во-первых, не спала, потому что хорошо, что мы ушли вовремя, потому что за эту зачистку мы пошли. Но тогда вот, как мы знаем, в общем-то, нас не избивали, такого вот удушающего такого зверства, в общем-то, не было. Это же просто звери. Мы же оно было вот уже тогда 11 числа, у меня, честно говоря, был какой-то траур. Как будто бы, вы знаете, кто-то у меня умер, потому что, ну как вот можно было вот так вот с людьми забирать людей, мирные. Ну, мирные люди, то есть вот как-то это. Ну, а вот потом. На ваш позірк, атрымаецца змяніць ўсё пасля гэтых выбараў у гэтым годзе праз а вось ваш прагноз, калі ўсё зменіцца? Скоро, скоро мы победим. Он, конечно, не сдается, он сдаваться не будет до последнего, но мы все равно победим. Не сейчас, но победим, потому что видно тенденция людей, молодежь у нас такая хорошая, замечательная просто. Раньше такой не было. Вот раньше, и сейчас уже взрослый. То есть людей, понимаете, он спровоцировал людей с этим коронавирусом, с этим отношением к людям. Он же не, и он же раньше был батька, вообще в 2010 году, я так понимаю, что его там еще выбирали. Он был батька, а сейчас же он уже не батька, он уже просто вот, простите, извините, ну, слов нету. Вялікі дзякуй, гэта была яшчэ раз Алла. Алла. Але вельмі прыемна, гэта Еўрарадыё, Марыя Вайтовіч. Мы вядзем стрым, жывы стрым з плошчы Незалежнасці, дзе сёння праходзіць чарговы пратэст беларусаў, якія выступаюць супраць гвалту, якія выступаюць за правядзенне новых выбараў, так, справядлівых выбараў. Учора ў Менску праходзіла вялікая акцыя, куды сабралася больш за 200 тысяч чалавек, у ўсіх розныя лічбы, нехта кажа 30, 400, а міліцыя кажа 20 тысяч. Мы думалі, што людзей будзе не так шмат, але людзі працягваюць прыходзіць, падыходзіць, можа, будзе яшчэ больш. Давайте пойдзем далей. А вось прывітанне. Ой, я не, я, Давайте трошкі паразмаўляем. Я не по этим делам. Як настрой? Мутненько. Ясно, дзякуй. Пойдзем, не будзем чапляцца да чалавека, які не ў гуморы. Я нагадаю, пакуль такая невялічкая пауза, што вы можете подписываться на наш YouTube канал, глядзець усе наши відэа менавіта ў Ютубе. Прывітанне. Еўрарадыё, скажыце, калі ласка, чаму вы тут? І як вас завуць? Меня Борис зовут. Мы здесь приходим сюда каждый день для того, чтобы высказать свою позицию, сказать, что мы есть, а наш голос не считают. Аналогично и показать, что все-таки мы не масса, это не маленький человек, количество людей, которое показывает по СМИ, что нас там было вчера тоже сколько, 60, о, 20 тысяч, 20 тысяч, 20 тысяч человек, когда нас больше, и мы несправедливы, то, что говорят СМИ, и как не считаются нашими правами в нашем же государстве. Вот А и у вас атрымалася палічыць, колькі людзей было учора? Это действительно сложно, но теми сводками, которые руководствуются СМИ, это просто смешно. Ну, где-то, я считаю, около 100 тысяч минимум было людей все-таки. Дзякуй вялікі. Як завуць вас? Александр меня зовут. Як вам падзеі апошніх дзён, давайте так? Ну, с одной стороны, мне нравится, что белорусы проснулись, наконец-то. Наконец-то это свершилось. С другой стороны, печально, что все-таки власть нас не слышит, они не уходят. Вот это очень грустно. Потому что нас все-таки большинство, и все-таки с нами должны считаться. Скажыце, нас вось большасць, так, але сёння мы бачым, што людзей, ну, не так шмат. З чым гэта звязана, на ваш позірк? Мне кажется, что это связано с тем, что, может, устали люди, потому что вчера выходили, много ходили, и сегодня я лично не видел никаких анонсов о том, что сегодня опять здесь собираемся. То есть я пришел сюда по привычке, скажем так. Я знаю, что каждый вечер собираемся и, то есть, приходим. Кто-то, может, из-за того, что нету анонсов, нигде никто не писал, и как бы подумали, что, может, не имеет смысла идти. Дзякуй. Дарэчы, сапраўды мы таксама не бачым ніякіх анонсаў, але ж калі яшчэ у першы раз людзі сабраліся тут, на плошчы Незалежнасці, усе і чакалі, што да іх выйдзе мэр, прадстаўнік Мінгарвыканкама. Яны чакалі яго, каб паразмаўляць, той не выйшаў, і тады людзі паабяцалі, што будуць прыходзіць сюды кожны дзень. То бок атрымоўваецца тое, што беларусы, нягледзячы без усялякіх анонсаў, так, прыходзяць і працягваюць па звычцы прыходзіць на плошчу Незалежнасці. Давайте пройдземся далей. Иди сюда. Прывітанне. Гэта Еўрарадыё. Можна з вамі трошкі паразмаўляць? Чего? Вот вы у Алисы спросите, она вам много расскажет. Аліса, а можна з табой паразмаўляць? Скажи. Колькі табе год? Што ты любіш больш усяго на свеце? Клёва. Там было сердечко. Беларусы за мірныя перамены, за цукеркі, толькі за салодкія вечары. Мы ідзём далей. Вось можна пабачыць, што людзей літаральна за паўгадзінкі стала ўжо значна больш. Прывітанне, гэта Еўрарадыё, ці можна з вамі паразмаўляць? Тут ходзіць нейкая бабуля, якая вельмі чамусьці мяне штурхнула, вельмі так моцна. Будзем спадзявацца, што у яе проста дрэнны настрой. Прывітанне. Гэта Еўрарадыё. Скажыце, калі ласка, як вам падзеі апошніх дзён, як ваше імя? Меня зовут Алексей, если можно, я на русском буду отвечать. Конечно, вчерашний день вызывал некоторую надежду, потому что, казалось, мы нашли уже некоторые болевые точки диктатора, нашли способ давления абсолютно мирный. Была надежда на действия координационного штаба, но сегодня, конечно, не вызывает вдохновления количество собравшихся людей. Возможно, это волна, спад протеста, потом снова подъем будет. А ці вы ведаеце, ці ёсць нейкія, ці сустракаюцца людзі недзе яшчэ сёння ўвечары, так, і што там адбываецца? Я слышал, что собирались люди возле станции метро Пушкинской, стихийного мемориала погибшего героя Беларуси, но там. Які разабралі, дарэчы, так? Мы сёння таксама там былі раніцай. Ну, ничего святого, как всегда, но мне кажется, что после вчерашних активных действий сегодня люди, может, попросту устали. Ну или, ну, не испугались же они человека с оружием без патронов. А я чула, што вы нешта слухалі ці з нейкім чалавекам размаўлялі наконт таго, што адбывалася на Пушкінскай сёння, як ваше імя, скажыце? А, вы не хочаце размаўляць. А ваше як? Што вы ведаеце, што сёння? Меня зовут Виктория, и здесь собрались не безработные, как он утверждает. Например, я врач. На Пушкинской сегодня собрались люди, которые возложили обратно цветы. Они принесли их на старое место, туда, на то самое место, где посол возложил свой первый венок. И стали их ставить в воду, получается, в баночки, всякие бутылочки, и, ну, оформлять, как раньше было, потому что это на самом деле ничего святого, когда люди просто. На самом деле там люди говорят, что пару милиционеров разбирал этот мемориал, и остальные какие-то люди непонятные. Но то, что милиционеры были в форме, это точно было. То бок сёння ўжо разбіралі тое, што людзі сёння зрабілі, так? Нет, разобрали то, что было раньше, а сейчас люди возложили новое. Но думаю, что сегодня ночью они что-нибудь снова сделают. Але я таксама сёння была раніцай на Пушкінскай і, гледзячы наконт таго, што адбывалася там, людзі прыходзілі кожную хвіліну, прыносілі новыя кветкі, і мемарыял ён ажываў зноў. Ну, давайте пройдземся, дзякуй вялікі, яшчэ паглядзім.